Лагер разбойнікаў у чорным лесе. Мінуў аж год. На паваленым дрэве сядзіць Яруня і Каліна. На каленях у дзяўчыны расстелены рушнік, на рушніку ляжаць яйкі, кілбасы, піражкі і іншыя вясковыя прысмакі. «Смаката!» – кажа Яруня, запіхвае ў рот кавалак кілбасы і палову піражка. «Еш, міленькі, еш!» – кажа Каліна клапатліва. «Зусім ты схуднеў у гэтым лесе!» «Ой, роднай хатай пахне!» – кажа Яруня, праглынуўшы другую палову піражка. «Калі ж ты вернешся ў родную хату, няшчасце маё? Вось дапамагу Машэку зруйнаваць замак і выгнаць з нашых земляў князькіх дружыннікаў. І вярнуся!» «Ой, вы самі не ведаеце, чаго хочаце, то будуеце, то руйнуеце. Чаму Машэка схадзіўся, зразумела, але табе што да гэтага?» «Я сябра ў бядзе не кіну. У нас з ім з дзяцінства даведзена, куды адзін, туды другі. Ага, адзін галаву ў петлю суне і другі следам». З-за дрэў з'яўляецца гвост. Заваўжышы побач з Яруням Каліну, асуджана пакачвае галавой. «Сучка ў воўчай зграі. Гэта нядобра, нядобра». «Дзед!» – кажа Яруня. «Пачастуйся хатнімі прысмакамі». «Не хачу. У мяне ад іх дрыстун». «Машэка не звярнуўся?» «Яшчэ не». «Нядобра, нядобра». І заходзіць. «Які цяжкі позірк!» – кажа Каліна баязліва. «Хто гэта?» «Гвост! Чула пра такога?» «Хто ж не чуў?» – жагнаецца. «Нас маці ягоным іменем у дзяцінстве пужала». «Ах, слаўныя дні гвозда даўно мінулі. Цяпер Машэка ў нас атаманам, а гвост пры ім толькі дарацца. Знайшоў чым хваліцца. Цяпер кабеты пужаюць дзяцей іменем Машэкі. Машэку людзі празвалі львом за ягоную смеласць. А можа, за ягоную крыважэрнасць? Вяртайся да хаты, Яруня. Зноў ты за сваё. Ну, зірні лепш, якія файныя падарункі я для цябе маю. І бачыць не хачу. Знятыя з чужых шыяў пацеркі, асечаныя разам з пальцамі пярсцёнкі? Тьфу ты!» Кідае прэч торбу Яруня. «Ідзі ўжо дадому, Каліна. Верніца Машэка будзе злавацца, убачыўшы ў лагеры кабету, а тым больш саброўку здрадніцы Любавы». «Што ніяк не можа пра яе забыцца?» – пытае Каліна. Слых ніколі пра яе не згадвае, але я ведаю, засела яна ў сэрцы атамана балючай стрэмкай. «Я чула, князь Раман, – кажа Каліна, – усё радзей яе наведвае. Жыве Любава у новым замку, як у вязніцы». «Так ёй прадажнай курве і трэба», – кажа злосная Яруня. «За яе прагнасці ды юрлівасці ўсе нашыя беды». «А мне яе шкада», – кажа Каліна, ўздыхаючы. Потым глядзіць на бранзалетку на сваёй руцэ. Не прагнасць ды юрлівасць згубілі Любаву, а недарэчнае летуценне і мары. «Вядома! Баба бабе заўсёды апраўданне знойдзе». «Хавайся хутчэй, атаман вярнуўся!» Каліна хуценька цалуе Яруню і знікае паміж дрэў. З'яўляюцца разбойнікі на чале з Машэкам. Яны вядуць палоннага і ў накінутым на галаву мяшку. Яруня ўсхопліваецца на ногі. З добрым уловам цябе, атаман!» Машэка, заўважыўшы пад нагамі Яруні шалупінні ад яек. «Смачна есці, сябра». «Зноў Каліна прыходзіла ў лагер», – кажа ён з дакорам. Яруня паспешліва затоптвае шалупенне ў зямлю. З дрэў выходзіць на паляну гвост. «Дзе так доўга бавіліся?» «Пусцілі з дымам вёску», – кажа Машэка весела. «Жыхары, якой не хацелі з намі сябраваць, павесілі на бярозавых суках 2 загуляўшых князькіх дружыннікаў, а вяртаючыся, злавілі вось гэтую птушачку». Машэка падае знак 2 разбойнікам, тыя скідваюць з галавы палоннай Феадоры мяшок і развязваюць ёй рукі. Гвост здзіўлена. «Пярун мяне забі, баба!» «Прыгожую птушачку ты злавіў, Машэка», – кажа Яруня, прысвіствае. «А чаму яна яшчэ жывая, сынок?» – кажа гвост да Машэкі. А яна сказала, што прыйшла ад самого князя да Машэкі. «Правда?» «Правда», – кажа Феадора. «Я збегла ад князя Рамана і шукала ў лесе славутага атамана Машэку. Вось ён я перад табой, кажы, чаго хацела».
Я пришла асабіста да цябе і толькі з табой буду размаўляць, без сведкаў. Разбойнікі незадаволена шумяць. Кажы пры ўсіх. Гэта мои браты, у мяне няма ад іх таямніц. Феадора, паціснуўшы вусны. Не! Я буду размаўляць толькі сам-насам. Машека паглядзеў на Феадору і абыякава дадаў. Павесіць яе. І падае знак двум разбойнікам. Разбойнікі шумяць у разнабой, адны крычаць: правільна, атаман, завабіць цябе хоча, павесіць, павесіць. Іншыя не пагаджаюцца, навошта адразу вешаць? Прыгожая баба, спачатку пазабавімся. Двое разбойнікаў падыходзяць да Феадоры, бяруць яе пад рукі, каб весці на смерць. Я думала, ты хочаш адпомсціць князю Роману, зруйнаваць зямлёй ненавісныя замкі, крэпасці, вызваліць свой край ад князькіх паслугачоў. А ты воюеш толькі супраць жанчын, бо адна з нас балюча параніла твоё самалюбства. Разбойнікі імгненна замаўкаюць і ва ўсе вочы глядяць на жанчыну, якая асмелілася так абразіць іхняга бесстрашнага атамана. Машека хапаецца за ручку кінжала, але нечалавечымі намаганнямі перадольвае свой гнеў і аддымае руку. Я выслухаю тебе, кабета, а пасля тебе не павесяць. Ты памрэш іншай, доўгай і пакутлівай смерцю. Пакіньце нас, хлопцы. Ты, дзядзька, застанься. Гэта мой дарадца. Без яго я не прымаю важных рашэнняў. Феадора ківае ў знак згоды. Разбойнікі моўчкі расходзяцца. Феадора, паправіўшы волосы, кажа: я Феадора, візантыйка, былая полюбовніца князя Романа. Князь кінуў мяне, і я паклялася яму адпомсціць, бо дочкі майго народа не даруюць крыўдаў. Як бачыш, у нас з табой, Машека, агульны вораг, агульная мэта, але рознае разуменне шляхоў яе дасягнення. Канечне, спаліць мірную вёску, абрабаваць купецкі караван, павесіць двух загуляўшых князькіх дружыннікаў — слаўныя подзвігі, але такімі метадамі не пераможаш князя. Я думаю, ты вельмі смелы чалавек, магутны асілак, але наўрад ці ты чуў калі-небудзь такія словы, як тактыка, стратэгія. Я навучу цябе, як выгнаць князькіх паслугачоў і самому стаць уладаром Прыдняпров'я. Каб захапіць замак на Дубравенцы, трэба перакрыць усе дарогі да крэпасці і спыніць дастаўку харчавання, заслаць у замак сваіх шпегаў і метадычна выразаць все раз'езды і заставы. Князь Роман сядзіць у сваім друцку і рэдка наведвае крэпасць, але я навучу цябе, як узяць яго ў палон. Я раскажу табе пра ягоныя звычкі і пакажу улюбёныя месцы паляванняў і баляванняў, адкрыю ягоныя планы і мары. Машека глядзіць на Гвазда. Што скажаш, бацька? Яна кажа праўду, сынок. Але гэта ўжо не разбой. Гэта вайна, Машека. А для такой забавы занадта старыя. Машека, падумаўшы, паглядзеўшы яшчэ раз на Гвазда, кажа: я прымаю твою прапанову, візантыйка. Цяпер ты будзеш маім дарадцам. А ты, кажа ён Гвазду, адпачні, бацька. Гвозд брыдзе прэч і мармыча сабе пад нос: сучка ў воўчай зграі, ой, нядобра, ох, як нядобра. Замак на Дубравенцы, пакоі ваяводы, Богша, схіліўшыся над гліняным макетам крэпасці, і нешта мармыча. Такім чынам, з усходу падыход да крэпасці закрывае Днепр, з поўдня Дубравенка, самым неабароненым месцам з'яўляецца паўночны захад, і там мы узвядзем дадатковую вежу з баяніцамі. Уваходзіць дружыннік, адзін з тых, хто прыязджаў на чаўне за Любавай. Бокша неахвотна адрываецца ад макету. Ваявода, кажа дружыннік, цябе хочуць бачыць манах і князькая полюбовніца. Князькага карабля не відаць, пытае Бокша. Яшчэ не. Манаха пусці, а Любаве, колькі разоў я загадваў называць яе па імені. Скажы, што я заняты. Зноў схіляецца над макетам.
Дружинник выходит, праз хвилину з'являецца монах Аўрамка. Бог у помач, пане. Ты ўжо стаў на ногі, Аўрамка, рады за цябе. Я хаджу і цешуся з гэтага, як гадавалае дзіця, кажа Аўрамка. Упершыню бачу, каб чалавек аправіўся пасля такой жахлівай раны, кажа Богша. Дзякуючы Богу, а яшчэ тваім дружыннікам, якія мяне падабралі, і лекару, буду маліцца за іх все жыццё. Памаліся, монах, памаліся. Спадзяюся, у замку за тобой добры дагляд. Мной запекавалася пані Любава, яна аддае мне ўвесь свой час. Так, кажа Богша ціха, часу є цяпер шмат. Я не хацеў бы злоўжываць тваёй гасціннасцю, пане. Магу я пакінуць замак? Вядома, у любы момант, калі чуешся добра, каб гэта зрабіць. А пані Любава? Не. Аўрамка ўздыхае. Мне здаецца, яна вельмі пакутая. Не лезь у чужыя справы, Аўрамка. Скажы лепш, куды хочаш адправіцца. На поўнач, у Полацк ці поўдзень у Кіеў? Калі ў Полацк маеш акацыю адплыць заўтра з князькім караблём. Калі ў Кіеў мусіш дачакацца купецкай ладдзі. На дарога цяпер небяспечна, я не магу выдзеліць табе людзей для аховы. Я хацеў бы вярнуцца на тую лясную дарогу, дзе мяне падабралі твои дружыннікі. Ты звар'яцеў? Монах, у чорны лес? Я збіраюся пабудаваць у чорным лесе скіт і пасяліцца ў ім. Не выпрабоўвай лёс двойчы, монах. Гэтым разам табе не пашанцуе. Такая воля Господа. Бог уратаваў мне жыццё, каб я дапамог уратавацца тым няшчасным людзям. А тыя няшчасныя людзі, разбойнікі, яны ведаюць пра волю Господа? Яны не супраць? Не блюзняр, ваявода. Я ведаў таго рыбака Машэку. Ён быў добрым гасцінным чалавекам, пакуль ягонай душы не пасяліўся д'ябал. Мой хрысціянскі абавязак паспрабаваць яму ды іншым заблукаўшым душам дапамагчы. Тады паспяшайся, монах, кажа Богша. Бо калі я дабяруся да разбоўнікаў раней за цябе, яны ўсе павіснуць на суку. Я ведаю, лагадна працягвае Аўрамка, ты не такі жорсткі, як удаеш, ваявода. Я не разумею цябе, Аўрамка. Монах павінен пасціць ды маліцца здаля ад людзей. А цябе, я бачу, зямныя справы цікавяць больш, чым вечнае жыццё на небясах. Служэнне Господу заключаецца не ў тым, каб уцякаць ад людзей, а ў тым, каб ісці да іх. Айцец Ігумен вучыў нас, браты, калі ўбачыце, як каторы з вас жыўцом узносіцца на неба, хапайце яго за ногі і апусціце на зямлю. Аўрамка схіляецца ў паклоне і хоча выйсці. Але нечакана ў пакоі вырываецца раз'юшаная Любава, ўслед за ей бежыць першы дружыннік. Дружыннік кажа: «Я не вінаваты, яна сама ўварвалася». «Што здарылася?» – кажа Богша. «Да крэпасці падплывае князькі карабель». «Добра, я зараз іду». Кінуўшы асуджаны позірк на Любаву, дружыннік выходзіць. Аўрамка застаецца міжвольным сведкам размовы ваяводы Богшы з Любавай. «Кажы, чаго хочаш, Любава, у мяне мала часу, я іду сустракаць князя». «Я магу пайсці з табой, Богша?» «Можаш, але я не думаю, што князь узрадуецца». «Богша, адкажы мне толькі на адно пытанне, адкажы шчыра, чаму Раман пазбягае мяне?» «Не ведаю». «У яго з'явілася новая каханка?» «Не ведаю». «Тады чаму ён трымае мяне ў гэтай крэпасці, як у вязніцы?» «Трэцяе пытанне, Любава, але я і на яго не ведаю адказу». «І лжэш! Ты ўсё ведаеш, ваявода. У цябе паўсюль вочы і вушы, але цябе не хвалююць чалавечыя лёсы, цябе цікавіць толькі муры, брамы і вежы». Хапае са стала цяжкі кубак і заносіць яго над гліняным макетам крэпасці. «Пастаў кубак, Любава». «Добра. Я ў даўгу перад табой і скажу табе праўду. Раман збіраецца ўзяць шлюб з дачкой смаленскага князя. Не думаю, што ім кіруюць дзяржаўныя інтарэсы, ходзяць чуткі, дзяўчынка прыгожая, як анёлак. Прабач, Любава». Богша выходзіць з пакояў. Любава заходзіцца плачам, які паступова пераходзіць у істэрычны смех.
Ах, Любава, Любава, каже Любава скрозь сльози, вибігалася з медведжого кута у широкий світ, а трапила у клетку. Не плач, сестра моя. Аврамка підходить до Любави і гладить її по голові, як маленькую дівчинку. Що мені робить, Аврамка? Ти просиш поради у мене? Я не маю вопыту ў сардэчных справах. Я не лічу, што жанчына не мае душы, але душа жанчыны для мяне загадка. Любава ўзнімае у адчаі вочы да неба. Боже, што я нарабіла? Як мне жыць далей? З твайго ўчынку, кажа Аврамка, у свеце сталася шмат зла, Любава. Але душа твоя не страчна для Бога. Я веру, Господь будзе змагацца за яе. А ты дапамажы яму. Уваходзіць князь Роман з воєводом Бохшай. Добра табе тут живеться, Бохша, каже Роман. Хочеш, слухай спеви нашої сладкоголосої птушечки, а хочеш нудне, але мудре казанні монаха. Роман, не вытрымлівая і кідаецца да князя ў абдымкі Любава. Бохша даў рамкі. Хадзем, монах, я тебе проводжу. Роман, абдымаючы Любаву, кажа. Але не затрымлівайся, Бохша, ты мне патрэбны. Калі воевода з монахам выходзяць, Роман мякка адсоўвае ад сябе Любаву. Чаму ты не чакаеш мяне ў сваіх пакоях, Любава, пытае з дакорам Роман. Любы, калі б я могла, я б ператварылася ў дняпроўскую чайку і паляцела б насутрач твайму караблю у роспачным крыкам. Я паміраю без цябе, як рыба без вады, курчуся ў ложку, як вужака, кінуўшы вогнішча, а ты пытаешся, чаму я чакаю ў сваіх пакоях? Ты вельмі шчыра выказваеш свае пачуцці, Любава, кажа Роман. А раней табе гэта падабалася, мілы, нешта змянілася? У жыцці ўвесь час нешта змяняецца, Любава. Роман, скажи правду, ты мяне больш не кахаеш? Ты памыляешься. Тады чаму ты трымаеш мяне ў гэтай крэпасці здаляй ад сябе? Я знудзіла табе, і ты не ведаеш, як мяне пазбыцца? Ты памыляешься. Тады чаму ты не заберэш мяне ў Друцк? Я не магу ўзяць цябе з сабой у Друцк, Любава, бо тваёй ённай князёўцы гэта не падабаецца? Змоч! Хто ты такая, каб задаваць мне, князю, падобныя пытанні? Вясковая дзеўка, рыбачка! Я марская зорка, якую ты, княжа, вырваў з марскіх тоняў і прымацаваў да крыштальнага неба. Я стамілася ад чысціні твайго неба і хачу назад на сваё бруднае дно. Прабач, Любава, я не падманваў цябе, але я падманваўся сам. Я ўсё разумею, але нічога не магу з сабой зрабіць. Не глядзі на мяне з такой пагардай! Я не дакараю тебе, княжа, кажа Любава ласкава. Я дзяўчына, за імгненне шчасця, якое ты... Я ўдзячна за імгненне шчасця, якое ты мне падараваў. Але прашу, не трымай мяне ў замку, як нявольніцу. Выпусці на свабоду, вярні туды, адкуль мяне забраў. Не бойся, я моцная, я вытрымаю. Роман трохі помаўчаў і потым дадаў. Добра, я сам адвязу цябе, Любава. Заўтра ж. Маё княжскае слово. Любава падыходзіць да князя і цалуе яго ў лоб. Дзякуй, мілы. Любава выходзіць, Роман нервова ходзіць уздоўж пакоя, на хвіліну спыняецца над макетам крэпасці і няўцямна глядзіць на яго. Як з-пад зямлі побач з'яўляецца Бохша. А, Бохша, ты ўсё гуляеш у сваі цацкі, зноў будзеш прасіць грошай на дабудову крэпасці?
Гэта не цацкі, княжа. У такім замку князь Міндоўг 2 месяцы абараняў ад аб'яднаных сілаў крыжакоў, ляхаў, жамойтаў і галічан. Падобную крэпасць у Новагрудку 10 гадоў таму так і не змаглі ўзяць татары Бурундуя. Я сам магу засведчыць. Чуў я пра твои подвиги, воевода. Паслухай, мне спатрэбіцца заўтра човен і некалькі надзейных дружыннікаў. Я хачу адвесці Любаву дадому. Князь! У ваколіцы саволяць разбойнікі Машэкі, яны абклалі замак з усіх бакоў, палююць на нашай заставы раз'езду, у крэпасці бракуе правіянту, князь! Чуў, што сяляне празвалі яго львом, кажа Раман. Я ж казаў табе, трэба было яго тады забіць. Але я не баюся разбойнікаў. У крайнім выпадку возьму з сабой больш дружыннікаў. Можа, калі я вярну Машэку ягоную дзеўку, ён супакоіцца? Лагер разбойнікаў у чорным лесе. На досвідку Машэку сніцца страшны сон. Спачатку ён бачыць дзіўны старадаўні танец з удзелам некалькіх пар, у тым ліку князя Рамана з Любавай. Прысутнічае ў сне і сам Машэка, ён ходзіць паміж парамі, але яго не заўважаюць, і ён ніяк не можа звярнуць на сябе ўвагу. Потым узнікае іншы вобраз, за сталом сядзяць Бокша з Феадорай і гуляюць у косці. Бокша, кінуўшы косці: 12, я перамог цябе, візантыйка. Феадора: не спадзявайся, ліцвінскі воўк. Бокша: апошняе слова будзе за мной. Ваявода зграбае са стала косці і трасе ў руцэ, але не паспявае кінуць, бо разам з Феадорай знікае ў сне Машэкі. Наступны відзёж, спрэчка разбойніка, Гвазда з манахам Аўрамкай. Гвозд кажа: пакінь мяне ў спакоі, манах. Бог і так не даруе мне маіх грахоў. Пасля смерці твоя грэшная душа будзе цяжка пакутваць, кажа манах. 1000 гадоў будзе пакутваць, пакуль Гасподь не злітуецца і ён не дасць збавення. Але калі ты перад смерцю пакаешся, пакута будзе не такая цяжкая і збавенне прыйдзе раней. Знікні! Цябе няма! Я не хачу цябе слухаць! Але ж ты сам прыходзіш да мяне штовечар. Разбойнік і манах знікаюць, і ў сон Машэкі зноў урываецца старадаўняя музыка. Зноў ён бачыць князя Рамана з Любавай, якія танчаць, але гэтым разам іншых пар і самого Машэкі ў сне няма. Музыка грае ўсё хутчэй, робіцца амаль шалёна, і танец Рамана з Любавай паступова пераходзіць у эратычны стасунак. Машэка крычыць ува сне. Машэка ахопліваецца злавы, выбягае з зямлянкі. На паляне ён нечакана сустракае Гвазда у рызі, з палатнянай торбай на плячы і самаробным драўляным крыжом у грудях. Гвозд кажа: Божа, як я мог памыліцца? Злітуйся, Господі, бо мне цесна. Высохла з гора вока маё, душа мая і нутроба мая. Вычарпалася скруся жыццё маё і лёты мае ў стагнотах. Знемагла ад грахоў маіх сіла мая і высохлі косткі мае. Ад усіх маіх ворагаў стаўся, як кладзьбою нават у сяродзічы маіх страшыдлам знаёмым маім, хто бачыў мяне, уцякае. Ты куды сабраўся, дзядзька? Кажа Машэка. Машэка! Машэка! Сынок, як добра, што ты не спіш. Хадзем разам за мной, пакінем гэтую зграю ваўкоў, гіенаў, ядавітых змеяў, яхіднаў, служак пекла і ворагаў неба. Хадзем да людзей. Хапае Машэку за рукаў і цягне за сабой. Ты што, захварэў, дзядзька? О, не! Я наадварот паправіўся, ачуняў пасля цяжкай хваробы. Шкада, што позна, бо ўжо смерць моя зусім блізка. Вунь яна стаіць за тым дрэвам і смяецца з майго неразумнага жыцця. За тым дрэвам нікога няма. Давай я адведу цябе ў лагер. Бярэ Гвазда пад руку, табе патрэбны дагляд. Гвозд вырывае руку. Ты не бачыш яе, бо табе яшчэ не адкрылася праўда. О, якая горкая праўда, Машэка! І дадае таямнічым шэптам. Але я ўсё ведаю. Што ведаеш, дзядзька Гвозд? Памятаеш таго манаха, якога ты забіў на лясной дарозе? Ягоная душа з'яўляецца мне з нябёсаў, і мы размаўлялі. Манах жывы. Ён зрабіў сабе ў нашым лесе скіт, і мы проста не ведаем, як яго пазбыцца.
Не забіваць жа яго ў другі раз. Няважна. Але мы размаўлялі, мы доўга размаўлялі, я зразумеў. Мы памыляліся, Машэка, ох, як мы памыляліся. Ніякія мы не служкі Господа, не чорныя анёлы. Бог зусім не хоча знішчыць гэты свет не крывёй, а слязьмі. Раскаянне трэба змываць грахі. Мы служкі д'ябла, Машэка, д'ябла. Пачакай, кажа Машэка разгублена. Але ж ты казаў, што ты чуў голас Господа, што немагчыма было пераблытаць. Я паверыў табе. Я пайшоў за табой. Я даў крывавую клятву. Увесь гэты лес усеян касцьмі забітых мною людзей. І цяпер ты кажаш, што ты памыляўся? Пасля ўсяго, што мы ўчынілі, ты ўбіраешся ў рыззё, ускладаеш на грудзі крыж і хочаш сысці? Даруй мяне, сынок, я вінаваты перад табой. Я звёў цябе на згубны шлях, але Бог міласэрны, і ніколі не позна павярнуць назад. Заўсёды ёсць надзея на выратаванне. Я не веру табе. Я чорны анёл. Маімі рукамі кіруе Гасподзь. Машэка хапае Гвазда за горла і душыць яго. Кінуўшы мёртвае цела старога разбойніка на зямлю, Машэка кажа: няма дарогі назад. Мы чорныя анёлы. Мы знішчым гэты нікчэмны свет. І з жахам глядзіць на свае рукі. Чуваць нейкі шум, галасы, лязгат зброі. На паляну прабягае Яруня. Машэка, паглядзі, каго мы злавілі! Убачыўшы мёртвага Гвазда. Што з ім? Памёр. Нахіляецца і закрывае Гвазду вочы. Сэрца не вытрымала. Узнімаецца на ногі спакойна. Каго вы там злавілі? Ты толькі паглядзі! Каб у цябе толькі сэрца не выскачыла ад раман. І Яруня, уважліва паглядзеўшы на Машэку. Разбойнікі на чале з Феадорай, апранутай у мужчынскае адзенне, прыводзяць звязаных разам князя Рамана і Любаву. Феадора з гонарам. Я выканала сваё абяцанне, Машэка. Машэка моўчкі абыходзіць вакол звязаных разам Рамана і Любавы. Спыніўшыся насупраць князя, Машэка кажа: развяжыце іх. Адсюль не ўцякуць. Двое разбойнікаў спрытна развязваюць палонных. Машэка з крывой усмешкай: вітаю тебе, княжа. Павітайся са смерцю, разбойнік! Князь выхоплівае з-за пояса аднаго з разбойнікаў кінжал і замахваецца, каб ударыць кінжалам Машэку. Машэка перахоплівае руку князя і сціскае яму запяцце з такой сілай, што кінжал вывальваецца з рукі князя. Машэка адштурхоўвае ад сябе Рамана, двое разбойнікаў хапаюць князя і заломваюць яму рукі. Што загадаеш з ім рабіць? Пытае Яруня да Машэкі. Князя павесіць на суку як разбойніка. Не, не, кідаецца да Машэкі Любава, але адзін з разбойнікаў загараджвае ёй дарогу. Павесіць заўтра раніцай, кажа Машэка, а князскую палюбоўніцу адвядзіце да мяне ў землянку. Машэка паварачваецца і сыходзіць. У землянцы Машэкі на лаве, засланай мядвежай скурай, сядзіць мяркотная Любава. Уваходзіць Машэка, намагаецца не глядзець на Любаву, але гэта ў яго не атрымліваецца. Не спадзявалася нашай сустрэчы? Пытае Машэка. Божага суда не ўнікнеш, Машэка. Што мне з табою рабіць, Любава? Отпусти князя, Машэка. Я не пытаюся пра князя. Што мне рабіць з табой? Отпусти князя. А пакарай мяне, я ва ўсім вінаваты, а мяне загадай павесіць на бярозавым суку. Вось як ты ўмееш любіць, гатова аддаць за яго жыццё.
Машека, паміж мной і князем усё скончана. Гэта было наша развітальнае падарожжа. Я просто не хачу быць віноўніцай ягонай смерці. Я табе не веру. Але гэта праўда. Як і праўда і тое, што я кахала яго, а яшчэ раней кахала цябе. Так не бывае. Бывае. Цяпер я ведаю гэта напэўна. Бессоннымі начамі, кажа Машэка пасля працяглага маўчання. Я сціскаў рукоятку ножа і думаў пра нашую сустрэчу. Бог злітваўся над мной і выканаў маё запаведнае жаданне. Але дзе падзелася мая нянавісць? Чаму мои рукі цягнуцца не задушыць цябе, а абняць, Любава? Скажы, Любава, ты змагла б зноў пакахаць мяне? Ты яшчэ хочаш гэтага, Машэка? Ты ледзь не давяла мяне да згубы, Любава. Але твая здрада дапамагла мне знайсці свой шлях, сваё прызначанне. Ты забіла рыбака Машэку, але спарадзіла славутага атамана разбойнікаў. Я ўзяў палон князя, перабіў палову ягоных дружыннікаў. Заўтра я захаплю замак на Дубравенцы і стану уладаром усяго Прыдняпроўя. Я кіну край да тваіх ног, Любава. Князь пакрыўдзіў цябе, я прымушу яго прыслужваць нам за сталом. Слава, замкі, улада, кажа Любава. Ты думаеш, мне гэта трэба? Ведаеш, які мой самы цяжкі грэх, Машэка? Я зрабіла з цябе пачвару, бяздушнага забойцу. З маёй дзявочай легкадумнасці мілы рахманы мядзведзь ператварыўся ў дзікага льва людажэра. Наша каханне патанула ў моры крыві і слёз загубленых табой нявінных людзей. Змоўч. Ты нічога не разумееш, я ратую свет, які стаміўся ад свае нікчэмнасці, я змываю крывёй чалавечыя грахі. Якія грахі, Машэка? Я была ў замку, калі дружыннікі прывезлі паранены над табой монаха, я не магла паверыць, што ты здольны на такое. Ты мяне зусім не ведаеш, Любава. Чалавек сам сябе не ведае, пакуль не запылае нянавісцю, не возьме ў рукі нож. Хавае нож за пояс і адыходзіць у бок у адчаі. Боже, яны што, згаварыліся мучаць мяне? Не. Такім я цябе ніколі не пакахаю, Машэка. Але ведаеш, Машэка, мне часта згадваецца наш дубовы гай на беразе Днепра. Твой стары рыбацкі човен, доўгія вечаровыя прагулкі па рацэ, маўклівае зорнае неба над намі і ціхая музыка ў нашых сэрцах. Раней я не цаніла гэтага спакою. Сапраўднае шчасце ўяўлялася мне за паваротам ракі, у шымлівым свеце, поўным неспаведзяных радасцяў і прыгодаў. Цяпер я ведаю, што памылялася, нібы начны матылёк, які не абачліва паляцеў на агеньчык і апёк крыльцы. Я хацела б забіцца ў цёмны куток і залячыць раны. Ты разумееш мяне, Машэка? Так. Я хацела б вярнуцца ў тыя шчаслівыя дні, паспрабаваць усё спачатку. Адпусці князя, загадай разысціся па хатам сваім людзям, і я паспрабую зноў пакахаць цябе, Машэка. Не абяцаю быць гарачай каханкай, але я ўпэўнена, што з мяне атрымаецца добрая жонка і маці. Не ведаю, Любава. Машэка паныла ходзіць па землянцы. Я зайшоў занадта далёка, каб вярнуцца. Занадта глыбока нырнуў, каб выплысці на паверхню. Ты моцны, ты здолееш, кажа Любава. Імкліва падыходзіць да Машэкі і цалуе яго. Я веру ў цябе, мілы. Чуваць крокі і шум, у зямлёнку зазіраюць Феадора і Яруня. Машэка да Любавы. Пачакай, я зараз. Машэка выходзіць з зямлянкі да сваіх памочнікаў. Занепакоеная Любава падыходзіць да дзвярэй і прыадчыняе іх, каб чуць размову. Світае, Машэка!
каже Яруня. Час рушить на замок. Князю Роману, протягує Феодора, не терпиться затанчить у петлі свій апошній танець. Машека загадково усміхається. А коли я скажу отпустить князя і заміж штурмувати замок, загадаю розістися всім по домах. Ти жартуєш, атаман? Каже Яруня. Нават коли гэта жарт, і он мне не падабаецца, каже Феодора. Я стрымала свое слово, Машека, і хотела, каб ты стрымаў свое. Машека маўчыць. Ты не говоришь серьезно, Машека? Каб узять князя ў палон полегла шмат наших хлопцаў, а тыя, што загінулі ў набегах і засадах, ты забыўся пра іх? Ты забыўся пра нашу крывавую клятву? Я не забыўся пра нашу клятву, сябра. І пра сваё абяцанне не забыўся таксама, Феодора. Просто хацеў выпрабаваць вашу рашучасць. Князя повесить. Праз гадзіну выступаем на замок. І Машека вяртаецца ў зямлянку. Але ў тебе і жарты, атаман, кажа Яруня і пераводзіць дух. Дарэмна мы не забілі гэтую дзеўку па дарозе ў лагер, кажа Феодора. Трэба за ім сачыць, дабаўляе Яруня. Феодора і Яруня знікаюць у ранішнім тумане. У землянцы Машека падыходзіць да Любавы, якая сядзіць на лаве і ўся дрыжыць. Любава, я мушу табе сказаць. Нічога не трэба казаць, міла. Я все зразумела. У нас мало часу. Давай посядзім, так, як мы некалі сядзелі на човне. Памятаеш? Ты пакладзеш мне галаву на калені, я заспяваю табе песню, ты супакоішся, і ўсё будзе добра. Машека кладзецца на лаву, паклаўшы галаву на калені каханай. Любава са слязамі на вачах спявае тужлівую песню. А калі той вечар ды павечарэе, калі маё сэрца ды павесялее, калі мой міленькі, каго я чакаю, да мяне да хаты ціха завітае. Ціха завітае, каб не чула маці, каб нам закаханым не магла мяшаці. Пойдзе ён гарою, я пайду далінай, сойдземся ў полю, з ім мы пад калінай. Поле пад калінай, што ля ручаёчка, прасядзім мы доўга, да рання всю ночку. Чаму? Кажа Машека, гэтая гадзіна не можа доўжыцца вечна. Праклятае жыццё, праклятыя людзі, сярод якіх мы не можам быць шчаслівымі, лепш бы я сапраўды нарадзіўся медведзем. Любава гладзіць Машеку па галаве. Не трэба, мілый, не трэба, каханы. Наступным разам все будзе інакш. Мы будзем жыць у дзівосным свеце, дзе людзі, медведзі, анёлы, все будуць шчаслівыя, будуць радавацца жыццю і ўбачаць Господа. Машека вздыхае. Дзякуй, каханая. Любава выхоплівае з-за пояса ў Машекі нож і адным узмахам перарызае яму горла. Машека хрыпіць і б'ецца нагамі аб падлогу. Любава з усяе сілы трымае яго за плечы. Даруй, мілый, даруй, што яшчэ раз зрабіла табе балюча, але я іначай, я магла цябе ўратаваць. У зямлянку бягаюць разбойнікі на чале з Ярунем і Феодорай. Чуваць крыкі: «Атаман забіты! Вось сучка! Павесіць яе! Закапаць жыўцом!» Разбойнікі чакаюць загаду і глядзяць запытальна на то на Яруню, то на Феодору. Яруня няўпэўнена: «Павесіць яе побач з князем!» Двое разбойнікаў хапаюць Любаву пад рукі і выцягваюць з зямлянкі. Любава не аказвае ніякага супраціўлення. Чуваць шэпты: «Куды цяпер? Што з намі будзе? Як мы без атамана?» Феодора спрабуе пераняць ініцыятыву. «На штурм замка, браты! Адпомсцім за атамана!»
Разбойнікі не адгукаюцца на яе заклікі і запытальна глядзяць на Яруню. Яруня кажа разважліва: «Без Машэкі мы нішто. Яны аднаго імя ягонае баяліся. Вы як хочаце, хлопцы, а я да хаты». Чуваць задаволеныя галасы. Разбойнікі ўслед за Ярунем выходзяць з зямлянкі. Феадора бяссільна крычыць услед: «Баязліўцы, халопы, племя еўнухаў! Ненавіджу вас, ненавіджу ваши лясы і балоты, ўсё ненавіджу!» Лагер разбойнікаў у чорным лесе. На паляне стаіць Богша, ля ягоных ног ляжаць целы Машэкі, Любавы і князя Рамана. Ваявода задумліва глядзіць на мёртвых людзей і спрабуе ўявіць, як усё адбылося. «Чаму ўсё заўсёды заканчваецца смерцю?» – пытаецца Богша ціха. «Няўжо не магло быць іначай?» З'яўляецца монах Аўрамка, падыходзіць да ваяводы і забітых. «А, монах, хоць ты жывы», – паказвае на целы. «Што скажаш?» «Божа, упакой іхнія грэшныя душы», – жагнаецца. «Няхай хоць на тым свеце яны знойдуць спакой і шчасце. Я іх усіх ведаў, монах, і кожнаму з іх дапамог знайсці смерць. Жыццё кожнага чалавека, кажа монах, у руках Господа. Не нагаворвай на сябе, ваявода. Не будзь такі самаўпэўнены». «Добрая парада зваліць віну на Бога. Але гэта не Бог, а я прымусіў іх танчыць, як скамарох ручных мядзведзяў. Дзеля чаго, монах? Дзеля 4 крепасных сценаў і 5 вежаў, дзеля горада, які нараджаецца ў пакутах, дзеля прывіднай дзяржавы, якая невядома калі ўзнікне, невядома каму будзе належыць, я будую дом на крывавым фундаменце, на магілах. Няпраўда. Няпраўда, пані. Ты будуеш дом, фундаментам якога сталася каханне. Няхай сабе і нешчаслівае, але шчырае, моцнае. Значыць, твой дом ад Бога. Пільнуй яго, бо за яго заплачана найвышэйшая цана. Бог узнагародзіць цябе за твае старанні і пакарае цябе за праведны перад гэтымі людзьмі». Чытае над забітымі псалмоў. Двое дружыннікаў прыводзяць Феадору. «Все разбойнікі разбегліся, вось толькі яе знайшлі на беразе ракі», – кажа дружыннік. «Што ён там рабіла?» – пытае Богша. «Глядзела на ваду і плакала». «Ты сапраўды плакала, Феадора? Ты ўмееш гэта рабіць?» «Я глядзела на ваду», – кажа Феадора стомлена, «і зайздросціла ёй, бо яна цячэ ў мора, якое омывае берагі маёй радзімы. Я згадвала захад сонца над Басфором, гукі арфы ў садах Нікеі, гул натоўпа на Канстанцінопольскім іпадроме. Я думала, Божа, што я, адукаваная грачанка, тут роблю ў гэтым дзікім лесе, у лахманах разбойніка з ножом у руках? Як далёка можна зайсці, выконваючы бязглудзе даручэння гаспадароў, каб хаця ў глыбіні душы застацца сабой, не згубіць саму сябе ў справе, да якой, па вялікаму рахунку, цябе няма ніякай справы. Ты была маім ворагам, кажа Богша, і некалі я хацеў забіць цябе, візантыйка. Але, як бачыш, у смерці і без цябе багаты ўлоў. Ты свабодная, Феадора. Толькі не паказвайся на вочы Менга Цімура, ён не даруе паражэнняў. Вяртайся дадому. Шлях да Канстанцінопаля доўгі і небяспечны, але, можа, табе пашанцуе. А што рабіць з імі? Паказвае на мёртвыя целы дружыннік. Князя Рамана адвезем у Друцк. Там яго адпяюць з належнай пашанай і пыхам. А Машэку з Любавай пахавайце тут, у адной магіле. Няхай хаця пасля смерці яны будуць разам. І насыпце над імі курган, каб яго было бачна з вежаў. Я зразумеў цябе, монах. Горад – гэта не толькі сцены, вуліцы, будынкі, не толькі людзі, якія ў ім жывуць і будуць жыць. Кожны горад пачынаецца з нейкай легенды.
Наш горад пачаўся з прыгожай легенды. Легенды пра каханне.